Добрый дзень, з вами зноў Маёнтак Лайф. У мінулай перадачы мы расказвалі пра лазню, а зараз мы ў гэтай серыі хочам расказаць пра наш дом. За мной вы бачыце дом, які рыхтуецца да адкрыцця. Давайте прайдзем і паглядзім, што там ёсць. Рады вітаць вас у хаце. Будаўніцтва пачынаецца з забора, а хата пачынаецца з прыбіральні. Давайте пройдем, покажу вам адразу, што ў нас ёсць. Вось такая невялічкая, кампактная, тым не менш выдатная прыбіральня. Мы усталявалі тут душавую кабінку, мы усталявалі ракавіну і унітаз. Круглы год тут будзе гарачая вада і праз 2-3 тыдні можна ўжо будзе карыстацца, застаецца толькі касметычная праца. Мы з вами зараз знаходзімся на кухні. У нас тут усталявана дэкаратыўная печ. Літаральна вось хутка будзе зроблена сама кухня з плітою, з камфоркамі, з мойкай і гэтак далей. Все ўжо заказано, все едзе. Гэты пакойчык разлічаны для 2 чалавек. Мы яго так умоўна кажучы называем пакойчыкам для закаханых. Будзе размяшчацца вялікай двухспальны ложак, ну і шафа, столік і гэтак далей. Ну і вось з яго адразу будзе выхад, вы бачыце, на памяшканне, дзе можна будзе святкаваць розныя мерапрыемствы. Давайте пройдем зараз яшчэ один дзіцячы, так званы дзіцячы пакойчык. Зараз вам покажу, што у нас ёсць у дзіцячым пакойчыку. Гэта дзіцячы пакойчык, вы бачыце, двухпавярховыя ложкі, разлічаныя менавіта на дзяцей, але ж узрослыя таксама, дарослыя могуць тут пераначаваць. Таксама вы бачыце, што все ўжо куплена, вся мэбля ёсць, матрасы ёсць, засталося толькі сабраць, прыбрацца і можна заязджаць. Запрашаю ўсіх на другі паверх, там мы таксама убачым, што мы там зрабілі. Другі паверх у нас выключна гэта зона адпачынку, зона сна. На другім паверсе у нас 2 вялікіх пакоя і одно памяшканне, гэта веранда для некага другога адпачынку, акрамя сна. Тут вось у нас будзе размяшчацца маленечкая канапка на 2-3 чалавека і столік. Адсюль адкрываецца у нас вельмі выдатны від. Можете убачыць леса, Беловежская пушча, поля і гэтак далей. Давайте пройдем з вами ў 2 пакойчыка. Вось. Справа, злева ад мяне размешчаны 2 пакойчыка на 10 чалавек пражывання, а за мной размешчана самаробная драўляная кладавая, у якой будзе захоўвацца бялізна для наведвальнікаў. Таксама вось, мы вырашылі тут не шафу ўжо купе зрабіць, а все ж таки самі зрабіць нешта з дрэва. Давайте пройдем в один з пакойчыкаў. Вось. Расскажу, что тут будут размещаться ложки для 4 человек и вельмі шыкоўны від, асабліва вясной, калі квітнеюць яблыні тут. Ну, вось такі у нас атрымліваецца дом. Літаральна праз месяц можна будзе ўжо сюды заязджаць. Таму я вас запрашаю сюды ў сядзібу Маёнтак Падарожск. Чакайце наступных серый, у якіх мы раскажам пра іншыя аб'екты інфраструктуры. Дзякуй.